Іх называлі вершнікамі апакаліпсісу. Абшар баявой дзейнасці гэтага войска ад Рэйну ажно да Белага мора. Мамкі на Масковіі застрашвалі сваіх дзетак імі нават праз 100 гадоў пасля падзеяў. За службу вайскоўцы не атрымлівалі заробку, толькі трафеі. Пішуць, што ў 17 стагоддзі менавіта яны давялі да дасканаласці татарскую вайсковую школу. Пра каго гаворка? Пра лісоўчыкаў. Мабільныя конныя аддзелы Александра Лісоўскага, якія рабілі, як зараз кажуць, бавоўну на Масковіі, каб вайна, смерць і попел былі там, у іх, а не ў нас. З вами Кацярына Ваданосава, і мы гаворым пра гісторыю ўсяго нашага рэгіёну паміж Балтыкай і Чорным морам у серыі перадач «Трызуб» і «Пагоня». А сёння пра лісоўчыкаў, спецназ Рэчы Паспалітай. Калі ў 1607 годзе сціплы шляхціч Александр Лісоўскі ўпершыню пагрукаўся да Дзмітрыя, вядомага ў расійскай гісторыі як самазванец, ніхто яшчэ не думаў, што гэта пачатак велічнай і крывавай гісторыі. Хаця сярод вайскоўцаў Лісоўскі ўжо быў вядомы. За 3 гады да гэтага ён арганізаваў у інфлянтах канфедэрацыю, па сутнасці, мяцеж, бо сойм Рэчы Паспалітай не разлічыўся з вайскоўцамі за 5гадовую вайну са Швецыяй. У 1605 за бандытызм у інфлянтах Лісоўскага пазбавілі шляхецтва і аб'явілі па-за законам. Гэта значыць, што забіць яго мог любы сустрэчны. Але той сябраваў з Янушам Радзівілам і паўдзельнічаў у яшчэ адным мяцежы Рокашы Зебжыдоўскага супраць абсалютызму караля. І ўрэшце ён быў звольнены са службы, і тут, здавалася б, і канец гэтай гісторыі, але пры Лісоўскім застаецца каля 200 валанцёраў-казакоў, а на Масковіі грамадзянская вайна. Лёс дае шанец. Як не скарыстацца? Лісоўскі прыдумляе схему. Ён арганізоўвае маскоўскую канфедэрацыю і запрашае туды ўсіх ахвочых ваяроў. Стаўка на царэвіча Дзмітрыя, чарговага, ужо другога. Але грошай у таго няма. Таму башляць на вайну няма каму. І здарылася джентльменская дамова. Лісоўчыкі не чакаюць заробку, але бяруць трафеямі. А вось калі царэвіч стане царом, то ён вісіць ім 100 000 залатых дукатаў. Або аддае северскую і рязанскую зямлю, каб яны маглі збіраць яе падаткі. У 1608 годзе лісоўчыкі разграмілі войскі Захара Ліпунова і Івана Хаванскага пад Зарайскам, захапілі Міхайлаў і Каломну. Далей была 16-месячная блога Троіцы Сергіевай Лаўры, перамогі пад Кастрамой, пад Салігалічамі, і лісоўчыкавае войска ўжо падрасло. Яны ўзялі і выпалілі ўшчэнт Растоў, Калязін, Кашын, далей Вялікія Лукі, Наўгародчына, Пскоўшчына. У Лісоўскага, што цікава, ваявалі нават ангельцы і ірландцы, такія жаўнеры удачы. За паспяховыя рэйды на Масковію 7 лістапада 1611 года па хадайніцтве Льва Сапегі Александру Лісоўскаму вяртаюць дваранства, бо ён заслужыў. Сапега ведаў, што робіць, бо, напрыклад, падчас абароны Смаленска у 1612 годзе большасць каралеўскага войска узбунтавалася, а лісоўчыкі засталіся тады вернымі. І ўвогуле ўсё тады вакол Смаленскага гэтага круцілася. Таму гетман Хаткевіч, тагачасны Залужны, даў дабро Лісоўскаму на глыбокія рэйды ў маскоўскія межы, каб адцягнуць увагу ад Смаленска. Лісоўскі заклікаў пад свае харугвы людзей, што перабываюць без службы, гатовых служыць без аплаты за долю ў здабычы. Ліцвіны, палякі, немцы, украінцы, татары, данскія казакі адгукнуліся ўсе. І першай мэтай стаў Бранск. Гэта была кампанія лета 1615, зімы 1616 гадоў.
Галоўным ворагам стаў князь Пажарскі. Баявыя дзеянні праходзілі пад Ржэвам, Калугай, Болохавым, на Арлоўшчыне. Арлоў ён проста спаліў. Нават за шмат сот кіламетраў на ўсход ад Масквы. І ў крытычныя моманты лісоўчыкаў заставалася менш за 1000. Сам Лісоўскі быў паранены, але здолеў вывесці сваіх хлопцаў назад на Літву, у Мсціслаў, памежны горад. Захавалася яшчэ адна легенда пра паход далёка на поўнач, да берагоў Белага мора і вусця ракі Обь. Навошта? У пошуках залатой бабы. Гэта такі легендарны ідал золата, якому нібыта пакланяліся паўночныя народы. Еўрапейскія картографы часам малявалі гэтую залатую бабу на мапах. Ну, скажыце, сюжэт для серыялу HBO, як мінімум. Чаму не? І потым, пад восень 1616 года, лісоўчыкі апынуліся на літоўска-маскоўскім памежжы, у чаканні. Але Александр Юзеф Лісоўскі нечакана памірае. Праз 15 гадоў Шыман Старавольскі напіша пра яго. Ён атрымаў перамогі ў шматлікіх бітвах, зведаўшы ўсю амаль краіну маскоўскую працяглымі рэйдамі. Ведаў іхныя маскавітаў намеры, мясцовасці, рэчы яўныя і таемныя, умеў усё, што непрыяцелі чынілі, выкарыстаць на іхную пагібель. І вы думаеце, напэўна, што гэта канец. Не, гэта не канец. Наступным камандзірам лісоўчыкаў быў Станіслаў Чаплінскі. У 1616 ён захапіў Курск і разбіў маскавітаў пад Болохавым. У наступным годзе маскавіты адышлі ад Смаленску, толькі даведаўшыся, што лісоўчыкі побач. Па смерці Чаплінскага быў яшчэ Валентін Рагоўскі, з якім лісоўчыкі хадзілі на Маскву у 1617 у войску каралевіча Уладзіслава. Але палітычны бамонт Рэчы Паспалітай вырашыў, што лепш трымаць гэтую каманду галаварэзаў недзе падалей. І так лісоўчыкі трапілі на еўрапейскі тэатр вайсковых дзеянняў. Яны паваявалі на Рэйне, дзе і атрымалі мянушку вершнікі апакаліпсісу. Маўляў, яны не шкадавалі ані дзяцей, ані сабак. З таго перыяду акурат і паходзіць знакамітая карціна Рэмбранта «Лісоўчык». Паразглядайце. Рашучы твар, падбітая футрам шапка, жупан, скураныя боты, ніякай брані, лук і шабля, лёгкі конь, прыгажун. Лісоўчыкі ваявалі з туркамі, у тым ліку ў Хоцімскай бітве, у Прусіі, у Францыі, у Малдавіі, гэтак далей. Еўрапейцы часам нават не разумелі, хто тут ваюе. Татары, нейкія варвары, ці сапраўды анёлы смерці і хутка ўжо суд Божы. Так было ажно да 1635 года, калі Сойм не распусціў гэтую фармацыю. А калі вы ўсё ж даглядзелі да гэтага моманту, я бы хацела вам распавесці пра арганізацыю нашых кандацераў і сакрэты іхных перамогаў. Зброяй вашай будзе шабля і ручніца, лук з сагайдакам, рагаціна, конь лёгкі і вытрывалы, ані вазоў, ані табароў я не пацярплю. Праходзіць найбольш далёкімі шляхамі ворага, паліць краіны, бурыць вёскі, гарады, гнаць перад сабою статкі быдла і тысячы палонных, не даруючы нікому. Адгэтуль вось ваша адзіная задача. Так Александр Лісоўскі звяртаўся да сваіх хлопцаў. Сапраўды, падчас маршу лісоўчыкі мелі толькі коняў, ніякіх павозак ці абозаў, што і дазваляла праходзіць за дзень да 150 кіламетраў. Ніякага засцерагальнага ўзбраення, шаломаў, кірасаў, гэта вам не крылатыя гусары, толькі лёгкая вопратка. Для перапраў лісоўчыкі абіралі не масты, не брады, а невядомыя месцы, пераплывалі з коньмі, а рыштунак запускалі на плоце ці на пароме. Таму зрабіць на іх засаду было вельмі цяжка. Часта яны нават забівалі сустрэчных, якія бачылі перасоўванне, ці уласных параненых, каб тыя не выдалі. Гэта былі майстры выведкі і дыверсійных аперацыяў. Яны нападалі ўначы, перад самым світаннем, калі сон наймацнейшы.
Яны рэдка не карысталіся нагодай, каб зрабіць засаду. Ці імітавалі ўцёкі, каб заманіць ворага, а пасля ударыць. Гэта такая старая татарская тактыка. А як жа браць гарады? Яны і гэтаму навучыліся. Яны перакідвалі праз сцяну спрытнага байца з рыштункам, каб той адчыніў браму, запаліў і максімальна нашкодзіў. Это такая бавоўна на максімалках з выкарыстаннем чалавечага патэнцыялу. А хто служыў? Дробная шляхта – гэта асноўны ударны кулак. Таксама слугі, джуры. Былі там і цыганы, і злачынцы, абсалютна розныя людзі, што і адрознівала лісоўчыкаў ад тых самых нямецкіх ланскнехтаў. Далучыцца да лісоўчыкаў магло любое падраздзяленне, сотня, напрыклад, без розніцы на паходжанне, на веру, абы была дысцыпліна і камандуючы, які камунікаваў з генеральным колам. А там ужо абіралі гетмана або палкоўніка, яго намесніка, суддзяў, ротмістраў, паручнікаў і гэтак далей. У іх быў свой статут, які караў парушальнікаў дысцыпліны. Да самога Лісоўскага звярталіся палкоўнік яго каралеўскай мосці. Кім жа былі лісоўчыкі? Яны былі злачынцамі, якімі пужаюць дзяцей, рыцарамі, як са старонак раманаў Генрыка Сенкевіча. Правільны адказ гучыць так. Лісоўчыкі былі ваярамі свайго часу, здольнымі выканаць тыя задачы, з якімі не справіцца ніхто іншы. Як жа іх не хапала пазней, у часы невядомай вайны, калі маскавіты даходзілі ажно да Вільні. Як іх не хапае часам і зараз. Але галоўны запавет Александра Лісоўскага гісторыя захавала. У нас можа быць спакойна толькі тады, калі неспакойна на Маскові. Толькі калі вайна і смерць, там, у нас, будзе мір. Можна нават сказаць амінь. І на гэтым я бы хацела развітацца з вамі. Як заўсёды, мы вельмі ўдзячныя за вашыя падабайкі, каментары, падпіску, данаты. Не забывайцеся, калі ласка, пра сваю бяспеку. І не забывайцеся быць разам з намі. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй.